напомне, мяне зовут Вероніка, і з дзяцінства я вельмі шмат вандрую па Беларусі. Спачатку гэта былі паездкі з бацькамі па іх працы. Потым я вырасла, уладкавалася на тэлебачанне і стала сама шмат ездзіць у камандзіроўкі. Я здымала вельмі шмат славутасцяў, але ў асноўным гэта былі такія чыстенькія, акуратненькія мясціны з аднолькавымі калонамі і дахамі. Але калі ты вандруеш па Беларусі, нельга не заўважыць, як шмат у нас сядзібаў і вёсак, якія былі закінуты па розных прычынах. І яны вабілі мяне значна больш, чым тыповыя экскурсіі. Былі нават такія пахаванні ці помнікі, пра якія ні слова няма ў інтэрнэце. І я разам са сваімі сябрамі з арт-сядзібы хачу вам іх паказаць. І разабрацца, чаму так адбываецца ў чыстым полі ці за зараснікамі. Варшаўніку гніюць цудоўныя помнікі архітэктуры. І нам трэба захаваць іх як мінімум на відэа, бо хутка іх не стане. Таму давайце пачнем прямо зараз. Першы выпуск мы вырашылі прысвяціць закінутым дзіцячым лагерам, таму што іх вельмі шмат пад Менскам і да многіх можна даехаць на ровары. Дарэчы, закінутыя піянер-лагеры выглядаюць вельмі крыпова. Сапраўдная знаходка для аматараў гатычных фотаздымкаў у стылі жыццё тлен. Гэтыя фігуры піянераў дакладна бачыў кожны, хто хоць раз праязджаў па трасе Заслаўя-Менск. Яны глядзяць у светлую будучыню, нават не ведаюць, што вакол іх куча бутэлек, пакетаў і, дзякуй Божа, што не шпрыцоў. Лагер Кіравец знаходзіцца ў 12 кіламетрах ад Кальцавой. Каардынаты вы зараз убачыце на мапе. Прырода тут даўно ўзяла верх над дзіцячымі ўспамінамі. З-за шчыльнага плоту зараснікаў з дарогі нават не відаць, што лагер – гэта 3 шэрагі будынкаў. Агулам іх каля 20. Але пра ўсё па парадку. Піянер-лагер Кіравец канчаткова закрыўся 20 гадоў таму. Яму патрабавалася рэканструкцыя, але грошай на рамонт не знайшлося. Названы лагер у найлепшых савецкіх традыцыях у гонар дзяржаўнага і партыйнага дзеяча паплечніка Сталіна Сергея Мироновича Кірова. На ўваходзе ў лагер сучасны цагляны будынак. Выглядае ён як нядаўна закрытая крама. І гэта вартоўня. Так усю гэтую безгаспадарчасць яшчэ 6 гадоў таму ахоўвалі. Але, відаць, і на гэта грошай стала не хапаць. Зараз тут няма ні вартаўніка, ні плота. Затое вельмі шмат аматараў пейнтбола. За іх у нас не атрымалася аглядзець усю тэрыторыю. Хоць будынкі даволі аднастайныя, у асноўным гэта драўляныя домікі. Даўно без вокнаў і дзвярэй. Калі зайсці ўсярэдзіну, адразу становіцца зразумела, для чаго той ці іншы будынак прызначаўся. Вось, мабыць, вучэбны клас. Захавалася штосьці падобнае на парту. Побач валяюцца рэшткі школьнага крэсла, шахматная дошка з кардона і кольцы для гульні ў мяч. А вось наступны домік, сапраўдная знаходка для аматараў пакапацца ў чужых успамінах. Савецкія дзіцячыя шафы з разнастайнымі ягадкамі, жывёламі і машынкамі. Падлога засыпаная жыццярадаснымі піянерскімі плакатамі. Вось самы свежы з надпісам 2001. У тым годзе лагер прыняў апошнюю сваю змену. У суседнім пакоі кніга сховішча. Ну, які ж лагер без бібліятэкі. Дарэчы, тут захавалася вельмі шмат насценных газет. Вось, напрыклад, плакат у гонар Кірава ці пацвярджэнне, напрыклад, таго, што большая частка жыцця лагера прыйшлася на савецкія часы. У жылых карпусах, якія выглядаюць як тыповыя савецкія лецішчы, са шклянымі верандамі амаль нічога не захавалася. Паспелі вывезці або пастараліся мясцовыя жыхары. Пра любоў некаторых людзей цягнуць сабе дадому ўсё, што не прыбіта, кажа, і вось той падмурак. Яшчэ год таму гэта быў будынак з лавачкамі. Па асабістых назіраннях з тэрыторыі лагера прапала большасць ліхтароў. Ідзем далей па асноўнай вуліцы, дакладней па яе рэштках. Мы на цэнтральнай плошчы лагера. Злева згарэлы будынак, відаць, нехта хацеў развесці тут вогнішча. Наперадзе помнік Кіраву. Фарба аблупілася, але ён усё роўна як жывы. Прынамсі, так палічыў мой сабака. Другая частка лагера гаспадарчай пабудовай. Ёсць штосьці падобнае на склеп або бункер на выпадак небяспекі. Там жа, мяркуючы па фотаздымках у інтэрнэце, душавая сталовая, але зноў жа падысці бліжэй не атрымалася з-за страйкбалістаў. Каму ж цяпер належыць лагер? На сайце Мінскага раённага выканаўчага камітэта атрымалася знайсці дакумент за сакавік 2020-га. Там уладальнікам аб'екта пазначана таварыства з абмежаванай адказнасцю «Інтэрфінбуд».
Набыты ў 2010 годзе аб'ект, мяркуючы па дакуменце, плануюць знесці. Плошча амаль 7 гектараў. У графе тэрмін уцягвання аб'екта ў гаспадарчы абарот напісаны 2020 год. Працягваем падарожжа па ваколіцах Заслаўя. Наступны прыпынак – пусты лагер Дзяржынец у вёсцы Зялёная. У гэтым населеным пункце, дарэчы, знаходзяцца мінімум 3 падобныя закінутыя аб'екты. Кіравец, які мы ўжо наведвалі, сярод іх. Плошча Дзяржынца 5,5 гектараў. На тэрыторыі прыкладна 10 будынкаў плюс воданапорная вежа. На прасторах інтэрнэту можна знайсці мапу, дзе пазначаныя амаль усе аб'екты. На ўваходзе нас сустракае будынак з айбалітам, які пацярпеў ад рук вандалаў. Першапачаткова мы нават падумалі, што гэта медпункт. У вочы адразу кідаецца шыкоўная сталовая. Дарэчы, у параўнанні з кіраўцам тут амаль усе будынкі з цэглы, таму іх не так страшна заходзіць. Шмат спілаваных дрэваў, мабыць, тут усё ж пачалі неяк выпраўляць сітуацыю. Пра тое, што на месцы Дзяржынца плануюць зрабіць базу адпачынку, адна з дзяржаўных газет пісала ў 2012 годзе. Мабыць, зацягнулася. Ідзем далей. З правага боку ад дарогі невялікая плошча, на ёю звыша пад узгорачкам схавалася каналізацыя, чуваць, як капае вада. Асцярожна, можна праваліцца. Цікава, што ў дакуменце мінскага райвыканкама няма ні слова пра Дзяржынец. Аднак інфармацыя пра ўласніка ёсць у згаданым вышэй матэрыяле СБ. Цытуем. Дзяржынец таксама цяпер у прыватнай уласнасці, належыць таварыству з абмежаванай адказнасцю «Зялёная станіца». Вядзецца пошук інвестара, заключаны дагавор на выкананне работ з «Комплекс Кансалт». За плотам Дзяржынца дзіцяча-аздараўленчы лагер «Зялёная», так ён называецца ў афіцыйных дакументах. Раней насіў імя Валянціны Церашковай, але ў інтэрнэце чамусьці можна знайсці і іншыя назвы. Многія пішуць, што гэта таксама тэрыторыя Дзяржынца. Тут усяго некалькі будынкаў, затое якіх. Побач з адным будынкам россып старых костак. Спачатку знаходка нам здалася жахлівай, але пазней мы заўважылі сабачую будку і ўсё стала на свае месцы. Лагер «Зялёная» належыць таварыству з абмежаванай адказнасцю на Ванне. Набыты ў 2016 годзе. Афіцыйная фармулёўка. Яго хацелі выкарыстоўваць ва ўласных мэтах. Што ж, завяршаем паездку ў ваколіцах Калодзішчаў. Там прама ў заказніку Юхнаўскі за густым лесам схаваўся закінуты лагер Дружны. Закрыўся ён 15 гадоў таму, яго плошча 6 гектараў. Але забудаваны ён больш шчыльна, чым кіравец ці Дзяржынец. У Дружнага ёсць цэлая група ў кантакце з чорна-белымі фотаздымкамі ад людзей, якія калісьці там адпачывалі. Дружны падзелены на дзве часткі плотам. Першая пабудаваная дзесьці ў 50-60-х гадах. Усе хаткі драўляныя, у вельмі сумным стане, з наскрозь прагнілымі стрэхамі. Пра рэстаўрацыю гаворкі быць не можа, толькі знос. Больш за ўсё увагу прыцягвае адносна высокі будынак у цэнтры. Хтосьці спрабаваў развесці вогнішча прама на драўлянай падлозе. Нейкі вельмі дзіўны будынак, таму што адна частка нагадвае нейкую жылую зону, але там вельмі шмат такой керамічнай пліткі. З іншага боку мы можам убачыць такую шкляную веранду, як вялікі амфітэатр. Але, напэўна, гэта была такая сталовая, таму што знаходзіцца яна ў цэнтры лагера. Другая частка лагера больш новая, збудаваная ў 80-х. Там знаходзяцца некалькі цагляных домікаў. Ёсць будынак, які прымусіць скалануцца аматараў адзіноты. Агульная душавая. Ваду падавалі прама са столі, па цэнтры 2 шэрагі іржавых ракавінаў. У гэтай жа частцы лагера знаходзіцца кіназала раскоша для тых гадоў. Яшчэ адна сталовая. Тут нашай экспедыцыі таксама перашкодзілі. Насустрач выйшаў мужчына ў камуфляжным касцюме з дзясяткам неадэкватных сабак. Напэўна, вартаўнік. Сабакі, убачыўшы канкурэнтаў, рынуліся ў бой. Давялося асцярожна сыходзіць. У 18-м годзе лагеры Дружны спрабавалі прадаць на аукцыёне за 680 тысяч даляраў. Тады лагер належаў маладзечанскаму харчоваму камбінату. Аднак ён быў прызнаны банкрутам. На гэтым наша першае падарожжа па закінутых аб'ектах Беларусі завяршаецца, і я хацела б даць некалькі парадаў тым, хто хоча паўтарыць маршрут. Першае, старанна прагугляць звесткі пра аб'ект. Калі ён ахоўваецца вартаўніком, лепш не выпрабоўваць лёс і не пранікаць у прыватную ўласнасць, якая камусьці яшчэ патрэбная.
Другое. Бывае такое, што пусты аб'ект нарэшце рамантуюць. Так, напрыклад, здарылася з лагерам «Чайка». Ён таксама пад калодзішчамі. Яго паспяхова прадалі ў 18 годзе, і зараз там парк актыўнага адпачынку. Мы пра гэта не ведалі, ледзь не напалохалі наведвальнікаў. Дарэчы, вельмі пазітыўны прыклад таго, як нікому не патрэбная зямля нарэшце здабыла другі шанец на жыццё. Трэцяе. Паважайце тых, каму давядзецца разбіраць завалы. Не пакідайце смецця. Чацвёртае. Будьце асторожны, старайцеся не заходзіць унутр пабудоў. Яны ў любы момант могуць абваліцца. Наступны выпуск зусім хутка. Наперадзе закінутыя сядзібы, замкі і доты часоў вайны. І мы будзем радыя, калі вы падкажаце, куды нам адправіцца ў наступны раз. Можа, менавіта побач з вашым домам ці лецішчам ёсць незвычайны аб'ект, пра які вы хочаце расказаць? Пакідайце каментары ці пішыце нам у сацыяльныя сеткі. Да новых сустрэч!